гэта для нас такі вялікі гонар быць тут у вас, гасціць у Жодзіна. Так як ужо ксёндз Александр нас прадставіў, мы група, такая супольнасць «Самаранін», якая аб'ядноўвае людзей з абмежаванымі магчымасцямі. Сёння мы прыехалі да вас, каб падзяліцца плёнамі нашай працы. Гэта спектакль «Маленькі прынц», добра вядомы твор, напэўна, большасці. І сёння мы хочам вас запрасіць, паглядзець новымі вачыма, новым позіркам на гэты твор цудоўны. І няхай гэта будзе не толькі такой прыемнасцю, такім перапынкам, можа, у гэтым вялікім посце для вас, але таксама няхай гэты спектакль дапаможа вам перажываць вялікі пост, дапаможа ў гэтай задуме, у гэтым навяртанні, у пошуку праўды ў сваім жыцці. Зычым вам прыемнага прагляду. Вы нават не ўяўляеце, якая гэта для нас вялікая падзея, што мы тут знаходзімся для кожнага актора. Вось, таму прыемнага прагляду зычым. Паглядзіце, няўжо вам не страшна? А чаму капялюш павінен наводзіць страх? Гэта не капялюш, гэта ўдаў, які праглынуў слана. Антуан, вам трэба больш цікавіцца геаграфіяй, гісторыяй, арыфметыкай і правапісам. Вось так, у 6 гадоў мяне пераканалі адмовіцца ад бліскучай кар'еры мастака. Пацярпеўшы няўдачу з малюнкамі, ён страціў веру ў сябе. Дарослыя ніколі нічога не могуць дацяміць самі. А дзецям надта шутомна без канца ім усё тлумачыць і тлумачыць. Такім чынам, яму прыйшлося выбіраць іншую прафесію, і ён пайшоў у лётчыкі. За сваё жыццё яму давялося сутыкнуцца з многімі сур'ёзнымі людзьмі. Доўгі час жыў сярод іх і бачыў зусім блізка, але думаць пра іх лепей не стаў. Гэтак во і жыў ён у адзіноце, і не было анікога, з кім бы мог па-сапраўднаму адвесці душу. Але аднойчы, 6 гадоў назад, яму давялося зрабіць вымушаную пасадку ў Сахары. Нешта зламалася ў маторы самалёта, з ім не было ні механіка, ні пасажыраў, і ён павінен быў выправіць матор сам альбо загінуць. Намалюй мне баранчика. А? Намалюй баранчика. Але, што ты тут робіш? Я кажу, намалюй мне баранчика. Я не умею маляваць. Усё роўна намалюй, гэта вельмі важна. Ды не, мне не трэба слана ва ўдаве. Удаў занадта небяспечны, а слон занадта вялікі для маёй планеты. Намалюй мне баранчика. Не, гэта зусім кволы, ён не выжыве ў мяне. Намалюй мне іншага. Ну, добра, вось табе іншы. Ну, гэта ўжо дарослы баран, у яго, глядзі, нават рогі ёсць. Намалюй мне баранчыка. А не, ну гэта ўжо стары, ён не выжыве ў мяне. Мне патрэбен такі баранчык, каб жыў доўга. Вось табе скрытка, там сядзіць баранчык. Такога я не хацеў. Ты глянь, заснуў. А як ты думаеш, ці шмат ён есць травы? А што? Бо ў мяне мала. Напэўна, хопіць, гэта зусім маленькі баранчык. Ну, не такі ўжо ён маленькі. Ты глянь, заснуў. Раскажы мне, дзе все дарослыя, з якімі ты сюды прыехаў? Я не прыехаў, а прыляцеў. На чым? Проста так, узяў і прыляцеў. Але прыляцеў я адзін, бо ўсе дарослыя, з якімі я сустракаўся, іх заўсёды цікавілі дзіўныя справы. Дык ты з іншай планеты? Так, і на маёй планеце няма баранчыка. Ну і што? Калі б баранчык жыў на маёй планеце, ён бы з'еў усе баабабы, а так мне штораніцы прыходзіцца іх выполваць. Якія баабабы? Ну як ты не разумееш?
Калі не выполваць баабабы, яны разрастуцца па ўсёй планеце, а іх карані пройдуць наскрозь і нават могуць разарваць планету на часткі. Шкада, што баранчыкі не ядуць баабабы. Ён есть усё, што трапляецца. І нават кветкі, у якіх ёсць шыпы? Так, і тыя, у якіх шыпы. Тады навошта шыпы? Навошта патрэбны шыпы? Шыпы ні навошта не патрэбны. Кветкі выпускаюць іх проста ад злосці. Не веру я табе. Кветкі сціплыя, прастадушныя. Яны думаюць, калі ў іх шыпы, іх усе баяцца. Ды не, нічога я не думаю. Я сказаў першае, што прыйшло ў галаву. Ты бачыш, я заняты сур'ёзнай справай. А калі я ведаю адзіную ў свеце кветку, а баранчык адной раніцы возьме і з'есть яе, і нават не будзе ведаць, што ён нарабіў. І гэта, па-твойму, не важна? Не плач. Кветцы, якую ты любіш, нічога не пагражае. Я намалюю твайму баранчыку абродзьку, а кветцы парканчык. Лепш раскажы мне пра сваю планету і ўсе свае падарожжы. Добра, пойдзем. На планеце маленькага прынца адвеку раслі звычайныя сціплыя кветкі з адным венчыкам пялёсткаў, якія амаль не займалі месца і нікому не заміналі. Уранку яны ўзыходзілі ў траве, увечары прападалі. Але аднойчы з насенінкі, занесенай невядома адкуль, паказаўся парастак, зусім не падобны на іншыя былінкі. Маленькі прынц пільна сачыў за ім. А раптам гэта якая-небудзь новая разнавіднасць баабаба. Амаль не прапусціў. Вы зрабілі мне балюча. Прабачце, але я думаў, што вы баабаб. Неужо я падобная на баабаб? Вы яшчэ такі маленькі парастак, і я не ведаў. Маленькі прынц вырашыў паклапаціцца пра кветку. Ён яшчэ ніколі не бачыў такога прыгожага і далікатнага стварэння ва ўсім свеце. У вас шыпы? Вядома, у гэтым свеце нельга без шыпоў. Затое ружа нікога не баіцца, нават тыграў. Якая яна капрызная. Ніколі не варта слухаць, што гавораць кветкі. Трэба толькі любавацца імі і дыхаць іх водарам. Ад яго красуні па ўсёй планеце ішоў цудоўны пах, але ён не ўмеў яму радавацца. Мне яшчэ трэба павандраваць і шмат чаго ўведаць. Бывай, ружа. У апошнюю раніцу маленькі прынц больш старанна прыбраў сваю планету, бо ў яго было такое цвёрдае правіла. Устаў раніцай, памыўся, прывёў сябе ў парадак і адразу ж прывядзе ў парадак сваю планету. Ён клапатліва пачысціў дзейныя вулканы. У яго былі 2 дзейныя вулканы. На іх вельмі зручна раніцай разаграваць сняданак. Акрамя таго, у яго быў яшчэ адзін патухлы вулкан. Але, сказаў ён, ці мала што можа здарыцца. Таму ён прачысціў і патухлы вулкан таксама. Калі вулкан акуратна чысціш, яны гараць роўна і ціха, без усялякіх вывярджэнняў. Найбліжэй да планеты маленькага прынца былі розныя астэроіды, і ён вырашыў наведаць іх. На першай планеце жыў кароль. Увесь у пурпуры і гарнастаях ён сядзеў на простым, але дужа велічным троне. А вось і падданы, падыдзі, я хачу цябе разглядзець. У такім разе я загадваю табе пазяхаць, ну пазяхні яшчэ раз, гэта загад. Больш не магу, я з доўгай дарогі вельмі стаміўся. Ваша вялікасць. Ваша вялікасць, а можна мне сесці? Яшчэ мы прапусцілі. У такім разе я загадую табе то пазяхаць, то не пазяхаць. Не магу, ваша вялікасць, я стаміўся. Ваша вялікасць, а можна мне сесці? Я загадую табе сесці. Ваша вялікасць, а можна вас спытаць? Загадваю, пытайся. Ваша вялікасць, а дзе ж ваше каралеўства? Усюды. Усюды? І гэта ўсё вашае?
Так, І зоркі слухаються вас? так слухаються. Я не терплю непослушенства. Ваша вялікасць, зрабіце такую ласку, загадайце сонцу заходзіць. Калі я загадаю якому-небудзь генералу пырхаць матыльком з кветкі на кветку, генерал не выканае загады. Хто будзе ў гэтым вінаваты, ён ці я? Вы, ваша вялікасць. Несумненна, трэба патрабаваць ад кожнага тое, што ён можа зрабіць. Улада трымаецца на разумнасці. Дык а як же ж заходам сонца? Будзе табе твой заказ сонца, але варта пачакаць спрыяльных умоў, бо якраз у гэтым і заключаецца мудрасць правіцеля. І калі гэта будзе? Гэта будзе прыблізна ў палове 8. А, тады мне пора, мне няма тут што рабіць. Застанься, я прызначу цябе міністрам. Міністрам чаго? Ну, міністрам юстыцыі. Але тут же ж няма каго судзіць. У такім разе будзеш судзіць самога сябе. Куды цяжэй судзіць самога сябе, чым каго іншага. Гэта самае цяжка. А калі ты здолееш судзіць самога сябе, значыць ты сапраўды мудры. Я і ў іншым месцы магу судзіць сябе. Для гэтага не абавязкова быць менавіта тут. Калі ваша вялікасць хоча, каб вас беспярэчліва слухалі, вы б маглі мне загадаць вырашыць не пазней, як праз хвіліну. Загадваю, вырушай. Дзіўныя людзі гэтыя дарослыя. На наступнай планеце жыла славалюбка, якая больш за ўсё на свеце любіла пахвалу. Яна вельмі ўзрадавалася маленькаму прынцу, бо нарэшце дачакалася паклонніка. Калі пляскаць у далоні, яна пачынае раскланівацца, здымаючы свой прыгожы капялюш. Тут яшчэ займальней, чым у караля. Маленькі прынц шмат задаваў пытанняў, але славалюбка была глухой да ўсяго апрача пахвалы. Яна лічыла сябе самай прыгожай і таленавітай на ўсім белым свеце, бо такія людзі уяўляюць, што ўсе імі захапляюцца. Дзіўныя людзі гэтыя дарослыя. Яна занятая толькі сабой, а думае, што камусьці патрэбна. Дзіўныя людзі гэтыя дарослыя. На наступнай планеце жыў п'яніца. Гэты візіт быў вельмі кароткі, але змусіў маленькага прынца дужа задумацца. Што ты тут робіш? П'ю, А навошта? каб забыть, Пра што забыць? каб забыть, что мне соромно. Сорамна што? Соромно пить, Нічога не разумею. Дык чаго ж ты п'еш? каб забыть, Пра што забыць? каб забыть, что мне соромно пить. Дзіўныя людзі гэтыя дарослыя. Наступная планета была надзвычай цікавая. Яна аказалася найменшай з усіх. Там хапала месца толькі для вулічнага ліхтара і ліхтаршчыка. Маленькі прынц ніяк не мог дацяміць, навошта патрэбны былі ў небе на бязлюднай пустой планеце вулічны ліхтар і ліхтаршчык. Можа, у гэтым і ёсць які сэнс? Добрый дзень. Навошта ты патушыў свой ліхтар? Добрый день. Такі уговор. А навошта ты зноў яго запаліў? Такі уговор. Добрый вечер. Нічога не разумею. Дзіўныя людзі гэтыя дарослыя. Складаная ў ліхтаршчыка праца. Калісьці яна мела сэнс. Зранку ён гасіў ліхтар, а ўвечары запальваў. І рэшта дня заставалася ў яго, каб адпачыць, а рэшта ночы, каб выспацца. Але планета з года ў год абарочваецца хутчэй, а ўгавор застаецца нязменны. Таму кожную хвіліну ён запальвае і гасіць ліхтар. Гэтым чалавекам пагарджалі бы ўсе астатнія, і кароль, і славалюб, і п'яніца. А тым часам з іх усіх ён адзін і не смешны. Магчыма, таму, што ён думае не толькі пра сябе. Маленькі прынц нават сабе не асмеліўся прызнацца, што яму шкада было пакідаць гэтую благаслаўлёную планету.
таму што на ёй можна было любавацца заходамі сонца 1000 разоў. Наступная планета была ў 10 разоў большая за папярэднюю. На ёй жыў дзядуля, які пісаў таўшчэзныя кнігі. А што гэта за таўшчэзныя кнігі? Што вы тут робіце? Дзядуля вучоны географ. Ён ведае, дзе знаходзяцца моры, рэкі, гарады, горы і пустыні. Вось нарэшце сапраўдны занятак. Я яшчэ ніколі не быў на такой велічнай планеце. Географ надта важная асоба. Ён не выходзіць са свайго кабінета, а толькі прымае падарожных, якія яму і распавядаюць, што і дзе бачылі. Звесткі ён запісвае спачатку алоўкам, а толькі потым, калі падарожнік доказамі пацвердзіць сваё адкрыццё, перапісвае чарнілу ў кнігу па геаграфіі, самую каштоўную кнігу ў свеце. Яна ніколі не выходзіць з моды, бо не здараецца, каб гара пераходзіла з месца на месца, каб акіян высах. Яны пішуць пра вечнае. А куды б вы мне параілі наведацца? Дзядуля параіў наведаць планету Зямля, пра якую хадзіла добрая слава. Добрый вечар. Добрый вечер. А на якую планету я трапіў? На Зямлю, у Афрыку. А хіба на зямлі няма людзей? Гэта пустыня, а ў пустыні ніхто не жыве. Хацеў бы я ведаць, дзеля чаго свецяць зоркі. Напэўна, каб рана ці позна кожны адшукаў сваю. Вось, паглядзі, моя планета. Але як дае далёка. Прыгожая планета. А што ты будзеш рабіць тут, на Зямлі? Я пасварыўся са сваёй кветкай. Вось яно што. Дзіўная ты істота, тонкая, як палец. Але магутнасці ў мяне больш, чым у караля. Якая ж ты магутная. Ты падарожнічаць не можаш, бо ў цябе ног няма. Але я магу панесці цябе больш далей і быстрэй, чым любы карабель. Кожнага, каго я крануся, я вяртаю да Зямлі той планеты, з якой ён вярнуўся. Але ты такі маленькі, мне шкада цябе, ты прыбыў з зоркі. Але ў той час, калі тебе будзе шкада аб пакінутай табой планеце, я памагу вярнуцца цябе. Я здолею, я змагу. Маленькі прынц прайшоў усю пустыню і не сустрэў ніводнай жывой душы. За ўвесь час яму сустрэлася толькі адна адзіная кветка, кволенькая, непрыкметная, красачка з 3 пялёсткамі. Добрый дзень! Добрый дзень! Хто вы? Хто вы? Будьце маім сябрам, я зусім адзін! Адзін. Доўга блукаў маленькі прынц па пясках, снягах ды скалах і патрапіў нарэшце на нейкую дарогу, якая вяла ў прыгожы сад. Добрый день. Добрый дзень! Хто ты? Які ты прыгожы! Я лис. Пагуляй са мной, то мне сумна. Не могу я гулять с тобой, я не приручены. А што ж значыць прыручыць? Гэта нешта вельмі прызабытае, яно азначае стварыць сувязь. Стварыць сувязь? Жыццё ліса такое аднастайнае. Ён палюе на курэй,
а людзі палююць на яго. Усе куры падобныя адна на адну, і ўсе людзі падобныя адзін на аднаго. Але калі б яго хтосьці прыручыў, жыццё пазарылася нібы сонца. Калі ласка, прыручы мяне. Але я не магу, мне яшчэ трэба шмат чаго ўведаць і знайсці сяброў. Ліс растлумачыў маленькаму прынцу, што рэчы можна ўведаць толькі тады, калі іх прыручыш. У людзей не хапае часу ўведаць што-небудзь. Яны ўсё купляюць у крамах, але сябра ў краме не купіш. Вось чаму людзі і не маюць сяброў. Калі ты хочаш, каб у цябе быў сябар, прыручы мяне. А што для гэтага патрэбна рабіць? Найперш трэба быць вельмі цярпялівым. Яны доўгі час праводзілі разам, гулялі, смяяліся, размаўлялі. І калі надышоў час развітання, ліс заплакаў. Я не хацеў, каб табе было балюча. Ты сам прасіў, каб я цябе прыручыў. Табе ад гэтага дрэнна? Не, мне добра, адкрыю табе мой секрэт. Ён вельмі просты. Зорка адно толькі сердца, самага галоўнага вачыма не пабачыш. Самага галоўнага вачыма не пабачыш. Так, твоя ружа такая дарагая табе таму, што ты ахвяраваў ёй увесь свой час. Людзі забыліся пра гэтую ісціну, але ты не забывай. Ты ў адказе за тых, каго прыучыў. Ты ў адказе за сваю ружу. Нарэшце, маленькі прынц патрапіў на нейкую дарогу, якая вяла ў прыгожы сад. Хто вы? Хто вы? Не, моя ружа казала, што яна адзіная ва ўсім белым свеце. І вось перад ім 5000 сапраўды такіх жа кветак у адным толькі садзе. Як бы яго ружа раззлавалася, калі б убачыла іх. Яна б жудасна раскашлялася і зрабіла б выгляд, што памірае, абы не здацца смешнай. А яму прыйшлося хадзіць за ёй як за хворай, бо інакш яна б і сапраўды памерла, абы прынізіць яго таксама. Ён уяўляў, што валодае адзінай у свеце кветкай, якой больш ні ў кога і нідзе няма. А гэта была самая звычайная ружа. Толькі і былі ў яго простая ружа, ды 3 вулканы ростам па калена, і то адзін з іх патух, і можа назаўжды. Які ён пасля гэтага прынц? Не, вы не падобныя на маю ружу, бо вас ніхто не прыручыў. Ліс, з якім я пасябраваў, ён быў такі самы, як і 100 000 лісіц на гэтай зямлі. Але калі я з ім пасябраваў, ён стаў для мяне адзіным ва ўсім белым свеце. Вось такую гісторыю распавёў лётчыку маленькі прынц. Ён глядзеў на яго і не мог зразумець, адкуль у гэтым маленькім чалавечку столькі мудрасці. Добрай раніцы! Не ведаю, наколькі яна добрая, але ўсё роўна добрай раніцы. Што ты робіш? Што і учора чыніў самалёт. Дзіўныя людзі гэтыя дарослыя. Яны думаюць, што заняты сур'ёзнай справай. А што ты мне загадаеш рабіць? Паглядзі, як прыгожа ўзыходзіць сонейка. Няўжо гэта важней пачынкі нейкага самалёта? Не ведаю. Ліз, з якім я пасябраваў? Мілы мой, ды зразумей жа ты, мне зараз не да ліса. Чаму? Таму, што прыйдзецца памерці ад смагі. Ты хочаш піць? Дык пойдзем, пашукаем калодзеж. Што толку? Шукаць калодзец у бязмежнай студні ў бязмежнай пустыні. Пойдзем, пашукаем. Дык значыць, ты таксама ведаеш, што такое смага? Вада патрэбна і сэрцу. Дом, зоркі, пустыня. Самае прыгожае ў іх тое, што вачыма не ўбачыш. Людзі кудысьці едуць, але ўжо самі не разумеюць, чаго шукаюць. Таму і не ведаюць спакою. Кідаюцца з боку ў бок, і ўсё дарма.
Людзі на сваёй планеце вырошчваюць у адным садзе 5000 руж і не знаходзяць таго, што шукаюць. А ўсё тое, чаго яны шукаюць, можна знайсці ў адной адзінай ружы. Але вочы сляпыя, трэба шукаць сэрцам. Ты все еще хочешь пить? Не ведаю. Мусить не. Тогда иди до самолета, у тебя обовязково все отрымается. А ты? А я еще побуду крыху тут, погляжу на солнце. Ты пришла. Ты ж клікаў мяне. Ты казала, что допоможешь мне вернуться на мою планету. Так, дапамагу. Почакай. Я хочу еще крыху побыть тут. Поглядеть, як прамяніцца сонца перед захадам. Сёння споўніўся роўна год, як я трапіў сюды. Ты памятаеш? Так, памятаю. Але мне трэба вярнуцца, бо я вельмі стаміўся. Зрабі так, каб гэта было вельмі-вельмі хутка. Ляці да сваей ружы. Маленькі прынц, я сам не веру ў гэтае. Я адрамантаваў яго. Заўтра мы паляцім адсюль. Мы вернемся дадому. Я таксама вярнуся. Мне трэба вярнуцца. Ты намаляваў мне баранчыка, і я забяру яго з табой. А табе пакідаю свой падарунак. Смех. Паглядзі на неба. Там ёсць зоркі, і ёсць мая. Але яна вельмі далёка, я не магу яе табе паказаць. Няхай яна будзе для цябе. І ты палюбіш глядзець на зоркі. Усе яны для цябе стануць сябрамі. Уначы ты дымеш вочы на неба і ўбачыш зорку, дзе я жыву, дзе я смяюся. І ты пачуеш, што ўсе зоркі пачнуць смяяцца. У цябе будуць зоркі, якія ўмеюць смяяцца. І ты суцешышся. Урэшце рэшта заўсёды суцяшаецца. І ты будзеш вельмі рады, што пазнаёміўся са мной калісьці. Ты назаўсёды застанешся для мяне сябрам. Бывай, маленькі прынц. Як жа хочацца спаць. Мінуў час, і лётчык вярнуўся дадому. Ён рабіў так, як раіў яму маленькі прынц. Калі яму становіцца сумна, ён назірае, як заходзіць сонца, а ўжо ўначы ён адчыняе в акно, каб убачыць мільёны зорак і пачуць іх смех, як бы мільёны званочкаў. І ён смяецца разам з імі, бо ведае, што ёсць адна, на якой жыве маленькі прынц з ружай і баранчыкам. І яму становіцца цяплей і не так самотна і сумна, бо ў кожнага чалавека свае зоркі. Адным, хто вандруе, яны паказваюць шлях. Для іншых гэта проста маленькія агеньчыкі. Для навукоўцаў яны як задача, якую трэба вырашыць. Але для ўсіх гэтых людзей зоркі нямыя, а яго смяецца і заўсёды падбадзёрвае. Мае сябры здзіўляюцца, гледзячы на мяне, і кажуць: дзівак, а я упэўнены, што жыць трэба з надзеяй і верай у дабро. І тады усе летуценні абавязкова здзейсняцца.